У зале лепшыя аграпрамыслоўцы, пераможцы і прызёры конкурсу «Лепшы кіраўнік аграпрамысловага комплексу за 2018 год», арганізатарам якога выступае Брэсцкі абласны аграпрамысловы саюз. Конкурс проходит ежегодно областным агропромышленным союзом. И в основу его лежит то, чтобы именно повышение мотивации труда, именно в профессиональных качествах, именно с тем, чтобы стимулировано повышение экономической, еще раз повторюсь, эффективности и, конечно же, повышение престижа работы руководителя на селе. Ушаноўваць людзей працы — добрая традыцыя. І хаця дыпломы пераможцаў у розных намінацыях атрымліваюць кіраўнікі, усе яны адзіныя ў меркаванні, што гэта вынік працы ўсяго калектыву. Надо любить свое дело и трудиться, трудиться и трудиться. Что мы и делаем коллективом «Савушкин продукт». Я надеюсь, что в наши ряды вольется «Береза», и мы будем продолжать этот славный путь этих двух предприятий. Целенаправленная работа, слаженная работа коллектива направлена на выполнение поставленных задач, она всегда даст свой результат. И главное — работать с душой. Ад імя ўсіх пераможцаў са словам у адказ выступіў дырэктар адкрытага акцыянернага таварыства «Нарутавічы» Бярозаўскага раёна Аляксандр Каштылян. Ён заняў другое месца ў намінацыі «Кіраўнік сельскагаспадарчага прадпрыемства, які мае стаж працы на пасадзе кіраўніка да 5 гадоў». Конечно, для меня эта награда — это очень большая, очень огромная награда. И в первую очередь заслуга — это, конечно же, коллектива ООО «Нарутовичи». Гэта не проста ўзнагароджанне лепшых, а падзяка людзям, закаханым у сваю справу, тым, хто ўносіць уклад у эканамічнае развіццё вобласці. Таццяна Шульган, Людміла Салзна, Аляксандр Тыманскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».